пасля 3 прям там уже ідзе. Офігенно. Я продаў наркотыкі. 100 кілограм гераїна привез, а усім пасябраваў. І гэта вельмі добрая праверка чалавека там. Готовы міліцыянтов забіваць. Нашаткі будуць памятаць, думаць, о, прикольно. Какое твое любимое блюдо в турме было? Подонок полный, правда? Бу, придурки, ну. YouTube все запомнить, да? Академия Министерства внутренних дел готовит высококвалифицированные кадры для Министерства внутренних дел. И не только для Министерства внутренних дел, но и для всего силового блока. Ну что, Саня, вот мы с тобой отсидели. Сколько ты отсидел? 1,5. 1,5. Я 2,5. Ну, больше. Я так званый суточник в турме. Не, ну я так само. Слухай, хотел ось мы с тобой размовляли у Тройцы, і ти мені тоді розповідав, як режим робить так, щоб у міліції працювали люди. Собрані горші з горших, я маю на увазі, відомо, ППСника, вот этих всех мусоров, участковых. Я являюсь должностным лицом, правильно? Участковым инспектором Ленинского РУВД Черноким Анатолием Николаевичем. Что тычется твоей профессии, там, слепшего, так? Я сустракав, полных уродов. Як гэта атрымоўваецца, што в одном месцы збіраюць такую великую колькасць, я называю это уебанов. І як їх там вогуле утрымліваюць. Я знаю таких людей, яны казалі, я іду в міліцію, каб бараніць закон. Потым яны прыходзяць, бачаць, што такая херня тварыцца і сыходзяць. Так я просто думаю, што няўжо это такі маленькі процент. Отсоток. Не, просто ты же сутыкаешься с маленьким отсотком. То бок політичними справами, звичайно, займається не вся большасць, не вся... Тому ти думаєш тільки по одному, ти ж бачиш один слідчий, два слідчих, з тобою працює там один-два опера і один слідчий. І тому відовочно, що ти думаєш, що це все такі. Ти коли працював слідчим, ти людей збивав? Ні. Ну, це правда. Ти не був ти слідчого? С операми. Просто часто было такое, что... Андраник Хачатрян, следший. Бил тебя? Не, он меня не бил. Да меня вогуле никто, ни один милициянт ни разу меня физично, никто, ни участковый, ни ППСник, но я ведаю чему. Простое, что я за так я разумею, да, по сути, а коли б не было, но вот ты кажешь, там назвал имя, я памятаю, что шмат следчих не хотел просто вести твою криминальную справу, вось тую, да, и по сутности знайшовся тільки один, який, я не ведаю, може по службовой лесвице, ему было без розницы, вось он взял свою криминальную справу и вел. Я памятаю, що шмат ніхто не людей адмаўляліся. Я ведаю вельмі прыкрую справу, вёл Ясько. Ён таксама вёл маю. Ясько, да? Понятно, то бок ён... Так што, насамрэч, ты сутыкаешься с одним и тем же следчым. Нашу академию отличает в первую очередь это качество подготовки кадров. На жаль, на моем уласным досвіде я не сустрэў только за кратами ніводнага нормального міліцыянта. Хотя, наприклад, той же мой... Тільки за кратами сярод зняволеных, да? Сярод зняволеных, так. На жаль, такі у меня опыт. Як працуе система, так что міліцыянты, сярод которых, магчыма, калі яны прыйшлі, былі сумленныя людзі, чаму яны не сыходзяць, пагружаюцца ў гэтую ціну? Калі люди поступаюць в Академію МУЗ, да, то бок там прыходзяць міліцыі, да, і расказваюць пра моманты поступлення, да? Кажуць, што 5 год вы будете атрымліваць стипендию, да, і будете, там добрыя умовы жылля і все такое. І насамрэч на сайце таксама, калі ты паглядзіш, там могуць напісаць, што там 4 чалавекі будзе пакой, 5 чалавек, типа в студэнцкай. А насамрэч, калі ты поступаешь, ты разумееш іншае, да? Там гэтыя пакоі, называецца, напрыклад, кубрик, да? Там уже 12 чалавек. Они заявлены в 3. Да, як камеры на Володарце. И насамрэч, из-за того, что я вучился в академии, мне не так тяжко было в турме сидеть, потому что, академия, она дзесьці падобна по узроўню того, колькі у тебя правоў есть. И калі ты, конечно, живешь 4-5 год в гэтых момантах, відавочна, что некаторыя звыкаюць до выканання некаторых момантаў, без неких абмяркоўванняў, ведаеш, потому что тебе постоянно кажут, там наряд иди, ці
кажуть, і треба вислуховувати. Не, ну слухай, одна справа, коли тобі кажуть, іди у нарад, а другая, коли тобі скажуть, слушай, треба його влупити. Ні, а ти кажеш, так нема ж нічого. Ну, а спочатку ж так починається, тобто з ніяких дробязів. І отримується, що ось ти сісти менавіта вже в Академії МУС не можеш, да? Тому що у тебе постійно вже росте твій долг. Да? Тобто ти на протягу, я пам'ятаю, що коли ти вчишся там 5 років, да, ти повинен десь 16-20 тисяч доларів виплатити, да? Каби, ну, наприклад, не відпрацьовувати розміркування. І, наприклад, коли ти сходиш там з 3-го курсу, це просто лічба поміншається, да? Але вже на першому курсі ти вже повинен гроші. Туди поступають 17-16 років. Звичайно, люди, які випускаються зі школи, шмат їх не ведають, куди поступати. А тут тебе приходять люди, да, і кажуть, ось, у тебе буде стипендія, у тебе буде жилье в Мінську. Да? І отримується, у тебе є такий пунктик, що батьки не платять за твою адукацію, по сутності. Ну, і це раціонально, да, з пункту гледження, щоб не сидіти просто на шиї на юридичному там, факультеті там, Брестським чи БДУ, тому що там ще менша кількість людей, да, для поступлення на бюджет. Тобто ти обираєш це, плюс тобі кажуть, що там є умови і є льготи. Да? А при цьому ніхто не каже, що ти повинен вернути вельми шмат грошей потім. Тобто спочатку розмови про це не йде. Але вже, коли ти туди поступаєш, ти розумієш ці моменти. І тобі часто рефреном курсові там повторяють, кажуть, коли не хочеш, іди на завод. Да? І отримується видовочно, що чоловік 18-19 років, і він думає, блін, ну я відвчився 2 курси, і куди це? І плюс ти повинен вже виплатити які гроші. А коли ти ще, наприклад, тільки год побув в академії, да, то ти повинен пойти в армію ще. І коли ти, наприклад, тобі звільняють, ти сходиш з академії, наприклад, весну, то яке може бути поступлення, тебе можуть просто призвати в армію. Тобто отримовується, що молодий чоловік, неспілий 16-17 років, його вводять у ЗМАН, і плюс перед ним такі фішки, у Мінську житло, у Мінську учоба. Стипендія. Ось це головне, я скажу тобі. А скільки стипендія була? Ось, наприклад, стипендія, я вже не пам'ятаю, насамперед, але вона нормальна була, да? І плюс, насамперед, це так само трошки подманка на констипендія. І це я зараз потлумачу, да? Ця стипендія називається денежне довольствие. Тобто всі заробки супрацовників там, міліції, слідчого комітету так називаються. Не зарплата, а грошове, денежне довольствие. Да? І отримується, що по сутності ти отримуєш заробок, а не стипендію. Тобто ти, коли поступаєш, тебе кажуть стипендія, а насамперед грошовий заробок. Це юридично так, да? Ну так. І отримується, що ти навіть тобі не додають, тому що отримується, ти рядовий, ти некоторые носиш, наприклад, тобі, так сказать, притягивают до аховы неких мероприемств, да, это же особо ніяк не оплачивается, тобто это все виходить. Ти забезпечуєш некие казарменные моменты, там, наряди і так далі. Тому, а потім ти, коли, відовочно, ти сутикаєшся, ти отримався, трапив в цю пастку, 18 років тобі, да, ти ось скончив 2 курси, і ти, звісно, вибираєш, тобі протягнути далі, да, ті сісти, але у тебе вже долг за 2 роки, да, і при цьому куди ти заходиш? Окей, коли ось ти, наприклад, скончив і думаєш, я їх типу подману, типу пожив у Мінську, отримав адукацію, плюс юридичну, так, тобто, і все, до відзення. Ні, ти повинен, тобто тобі, і саме цікаво, ось, наприклад, ти не хочеш протягувати розміркування, да? І тобі дають місяць, коли ти оплатив ось цю, тобто, наприклад, ти повинен 16, там, 20, я думаю, що зараз навіть і більше, да? І тобі дають, да, і тобі дають доларів. Доларів? Да, доларів. 16 тисяч доларів? Так. Пам'ятаю, що мій перший заробок складав 500 рублів. Я полічив, скільки я повинен за 5 років, да, і я полічив, що я даю амаль весь заробок. Коли ось за ці 5 років, тобто, коли я не хочу, я б, віддавав би просто весь заробок свого слідчого. Тобто, це вельми шмат. І некоторі прям, живуть вельми тяжко, тому що їм треба ось такий долг, да, типу, оплатити. А ти, отримується, сходиш з праці, не знаходиш нову, да, і куди це все? І отримується, некоторі ламаються. А ще, видиш, постійно, коли йдуть некі, наприклад, ЧП у нас, да, були в академії,
І там прыходзілі з ідэалагічнага аддзела, яны пастаянна паўтаралі рэферэнам, што мы нікому не патрэбныя. Да? Мы сыдзем і нікому не патрэбныя, толькі наша тэма завод, напрыклад. Да? Пойдзеш на завод і все. І атрымліваецца, што ты, ну, все смяяліся з гэтага, да? Але я бачу, што тыя людзі, якія звальняюцца з праваахоўных структур, да? Там, са следчых, з міліцыі, якія не адпрацоўваюць, у іх 10 год-два яны знаходзяць сабе ў жыцці, не могуць знайсці, таму што у іх на падсвядомасці гэта адкладваецца. Все гэта. І плюс, ведаеш, ну, плюс ты адвучыўся 4 гады, да, і у тебе яшчэ 5 год адпрацоўка, да. То бок ты падпісаў 17 год, умоўна, ну, праз бацькоў, канешне, але калі тебе стае 18, ты перапісваеш гэты дамоў. Ты адразу на 9 год, 18 год ты падпісаў сабе кантракт. Ты же не думаеш пра тое, што табе трэба вярнуць. 18 год ніхто не думае пра гэтыя моманты. Разумееш? Ну, я лишу, да, что 18 год человек как бы не спелый. Ну так. И а он у там... тебе сказали, ну, это поступление, умовно, твое БДУ, да, ну, умовно, в Академию МУС, да, и ты думаешь, ну так, отвучуся, але ніхто каже, что ты еще 5 год будешь працаваць при гэтым тэрытарыяльным падраздзяленні, дзе ты не ведаеш, які начальник будзе, можа ён будзе дыктатарам, ведаеш, локальным, да, и ты, у тебя нема сысці, может вы там, да, не спрасуетесь. Да, але ты ідзеш, ты ж не ведаеш куды, ты, магчыма, на практыке ведаў, да, але, ну, адкуль тебе взяли туды, і ты павінен, па сутнасці, прыйсці, вось так. І потым яшчэ, пасля вось гэтых 5 год, да, атрымліваецца, што табе прапануюць кантракт як мінімум на 3 гады, да, і яны таксама даюць тебе пэўную суму за гэтыя 3 гады. І калі ты не адпрацоўваеш гэтыя 3 гады, ты таксама павінен іх вярнуць назад. Это нормальная сума? Ну, 3000 рублёў, может быть, я не ведаю, 5, вось так. То, Ну, я лічыў, насамрэч, што, карацей, я не памятаю суму, але я памятаю, што за гэтыя 3 гады, калі разбіць гэтую суму на 3 гады, то гэта да заробка 270 рублёў. То бок это, ну, так. 70 рублёў вось будзе. Окей, то есть это еще замануха, то есть, которую так, это замануха, отдавать. і самае цікавае, што табе даюць з вылікам падатковага падатка, да? Але калі ты вяртаеш всю суму. Угу. І плюс яшчэ тэма такая, ты яшчэ павінен вярнуць форму. Которую шьют зэки, и которые нічога за ее не атрымліваюць, и которые стоят дурные грошы. І самае цікавае, ведаеш, я памятаю, што калі мы в Академіі МУС меняли форму, і было цікавае, што яе тут жа рэжуць, да? І калі ты не прыносіш, напрыклад, штаны у тебя скралі, там, напрыклад, ці кудысьці выкінулі, ці проста яны зносіліся, да, то ты павінен выплаціць суму за іх. Хаця іх тут жа вось рэжуць. І была такая тэма, што... А навошта іх рэзаць? Ну, каб все, каб таксама як бы не перадалі іншым. Ну, форма абмежавана якобы носіць колькасць. Але жарт в тым, што на гэты момант да супрацоўніка, які ажыццяўляе гэтыя аперацыі, прыцягваюць курсантаў, і некаторыя курсанты проста забіраюць сабе гэтыя рэчы, і все. То бок, некаторыя рэжуць, ну, прыцягваюць курсантаў, каб яны рэзалі вось гэтыя форму, да, а некаторыя не рэжуць, просто забіраюць сабе. І ты, атрымліваецца, плаціш за штаны, якія ці забраў курсант, ці іх вось зараз парезалі. И платишь нормальную сумму? Платишь нормальную типа сумму. 100 рублей, да? Ну так. Ну да. то в секонде можно было бы набрать нормальных джинсов. Я памятаю, что я просто, ну, меня это бянтэжыла, потому что, ну, ты сдаешь форму, ну, напрыклад, няма у тебя штаноў, ну, неяк, ну, скралі, ці знасіліся, штосьці такое, да, і ты павінен вярнуць, хаця яны ж тут жа рэжуцца. І куды гэта, ну, куды гэты грошы ідуць, Слухай, ты думаешь, ну, что это за фигня? Там какие-то мутки 100%. Ну так, да. 100%. І просто в гэтым пастаянна ты жывеш, пастаянна, што ты павінен, ведаеш? То бок, ідзе вось гэты момант. Сегодня Академия Министерства внутренних дел – это тот учебный вуз Министерства внутренних дел, который не стоит на месте и постоянно двигается вперед. А что с житлом? Ну, жытлом, я вам скажу так, што, ну, то, што я зарабіў следчым за 5 год, гэта мабільны тэлефон, які я прадаў, калі... Другому следчаму, Ясько. Не, які я прадаў, вось, калі ко мне прыйшлі супрацоўнікі уже пасля 2020 года, да, і я не жыў доўга, там, 10 месяцаў дома, і мне не было за што жыць, я вось прадаў гэты тэлефон, і тое ж, атрымліваецца, я нічога за гэты 5 год не Ну, зарабіў. а ты колькі папрацаваў? 5 год только? Ну, так это мало. Слухай, а вы все это... А яшчэ прикол, хочешь? То бок, я вось, напрыклад, у меня 5 год акадэміі і 5 год контракта, да? Але афіцыйна у меня 9 год, 11 месяцаў, 24 дня.
І гэта для чаго зроблена, да? Тому што менавіта пасля 10 год ідзе працоўны стаж. Гэта таксама яшчэ падмануха трохі. Ідзе працоўны стаж, да? І калі ты не адпрацоўваеш, то бок я зараз в Беларусі не рабіў ні дня. Атрымоўваецца. Так, у меня Таму што стажа ты 0. да ліміта не дайшоў До да 10 таго, год не дайшоў. І атрымліваецца, в прынцыпе, я падпісваў 5+5, да? І яны так зарабілі, каб я быў вымушаны працягнуць хаця б яшчэ на год кантракт. Мгм. І некаторыя так і робяць, то бок яны яшчэ на год. І атрымліваецца в 17 год, яшчэ раз, вернемся, ты падпісваеш кантракт на 10-11 Ты год. подписываешь контракт с дьяволом, с Ну неким. Это просто капец. То бок понятно, что человек не отдупляя у 17 Ну так, год. так, так. Там батьки сказали, а он такой, да, четко еду на Менск, все Ну, там. бацькі могуць нават не сказаць, просто гэта Не, нават ну можа так і быць батьки не пазіцыя. ведаюць. Ну, Откуда? так, Слухай, да. ты такі рэчы распавядаеш, ну тады распавядаў мне на зоне, что я просто там в шоку. Ну, тому що я тебе казав, як ось і люди, звісно, вони які звикли ось в таких умовах робити, звісно, у їх є нека агресія внутрі, да? Є нека, ну, тому що це відовочно, що ти повинен всім, а коли яшчэ ти береш некі кредити, да, то бок ти яшчэ повинен вверху. І ти не можеш просто так звольнитися, тому що це такі повинен бути яшчэ такі смелый, да, смелый крок. Ну, Потому что, не, я тебе скажу, еще свояки могут тебя не зразуметь. Конечно. Потому что для некоторых свояков ты просто, ну, нават калі яны просто да табе не будуць звяртацца, але тое, што ў іх ёсць нейкі следчы ці опер, гэта типа круто, крутая тэма. Калі, напрыклад, у меня сябра следчы, і если я попадаю в карикакес нейкі, то этот сябра можа мне дапамагчы ці не? Ну, чисто, ну, по факту. Ці гэта все такое сабе? Тэарэтычна, я думаю, в раённым горадзе так. У раённым? Так, але тэарэтычна. Але насамрэч в абласным будзе цяжка, таму што па сутнасці там вельмі шмат ну, іншых службаў, да, і дзесьці вылезе гэта інфармацыя, і рана ці позна тебе пасадзяць просто. Ці ты будзеш просто на крючку, напрыклад, тебе можа выклікуць КДБ і скажуць, есть такая тэма. Тут надо, тут надо блогеров шамануть. Так, есть такая тэма, ты вось там памятаеш, вось, і давай працуй. Ну. Ты ж тогда накосячил? Ну. Ну, мы ж тебя не посадили. На квартиры ж дают мусорам. Ну, я б не сказал, что дают. Ну, как не дают? Ну, я б Ну, не вось, сказал, хорошо, что вот так. у Андраніка Хачатрана есть квартира? Не ведаю. А есть. Ну, так колькі яно працавало? Ну, не 5 год. Ну, вось. Ён заслужены фашист Республіки Білорусь. Ну. Ну, так представив, колькі йому треба було адпрацаваць, і колькі йому ще треба було Ну, а ты не ведаешь, что там с кватэрами? Не, не ведаю. Не ведаешь. Не Ну, тогда не ведаю, будем потому- про это говорить. Ну, так. Скажи, калі ласка, на курсе, вось сколько у вас было человек? У нас було, по сутності, 2 курси. Ось Андрій Остопович, який Білпол, да? Ну, Білповець, да? І він був на паралельному курсі. Тобто у нас було 235, може бути, і коли поділити на 2, то 100, 170, десь так. І насамрэч, я пам'ятаю, що коли ми поступили в першому курсі, пятикурсники ходили до нас і казали, як добре вчитися, ви можете просто нічого не здавати, і вельмі, ну, типа, гэта все вот так легко ідзе. Але менавіта з нас пачалі прям чистить. Ну, прийшов начальник такий академії. Як чистить? Ну, то бок по адукації. Коли ти не вивозиш, все, до побачення. Ну, по ведам не вывозишь. І, так, і отрымливается, что, например, у меня было 5 групп, да, а у конце уже стало 4. Потому что, ну... Не вывозили? Не вывозили, может, со 150 стало 100, 4, 110. Ну, нормально так. Слухай, а чому так було? Ну, у начальника академии была такая позиция, что кто без, например, адпаведнай адукацыі не павінен быць выкладчыкам, і ён тут пасеял, хто там, напрыклад, не здаў на кандыдацкую ці на магістратуру, ён адразу іх перавёў курсавыя. І таксама наконт людзей, ён думаў, што следчы ці міліцыянер не павінен быць, ну, так сказать, неадукаваным, і калі ён не вывозіць такую агульную адукацыю, то ён павінен просто ісці на завод. Ну, слухай, а на курсе у вас дебилов шмат было? Ну, по твоему разумению, то тупых таких, ну, откровенно тупых. Ну, насамрэч, каб ты зразумеў, все гэта вельмі балансавана. Паліталогію у меня вёў Гігін, а гісторыю вёў Радаман. І вось зараз Радаман выкладае, яго звольнілі пасля 20-го года, і ён выкладае ў Ягелонскім універсітэце, да? А Гігін, ну, зараз... Гігін. Зараз ён да, типа прапагандыст. Хаця самае цікавае, калі ён выкладаў, я нават не ведаў, што ён заходнерусіст, да, што ён прарасійскі, таму што ён, калі вёў лекцыю, ён пра гэта не казаў, да?
І я потым на Белта убачыў яго рубрику, дзе ён там расказвае, які класны Муравьёў, які падонак Каліноўскі. Я хочу отметить профессорско-преподавательский состав, который постоянно отслеживает, что происходит в мире. Ні, ну я зараз меў пад увагай не выкладчыкаў. Але ну вось той ж самае, напрыклад, да, то бок я звольніўся, там ёсць людзі звольніліся, таксама вось Андрей Остапович стварыў, ну звольніўся і стварыў Белпол, але аднакурснік іншы у меня быў следчым, напрыклад. Ясько. Не, Латышевич. Латышевич? А Ясько был другі. Ён падмяняў, калі в отпуске быў. Я насамрэч думаў, што у Латышевича спрацавала сумленнасць, і ён просто зрабіў, так сказаць, да, адышоў, потому что ну, Отполз. я аднакурснік, і мы добра, в прынцыпе, размаўлялі, ну, то бок я маю на увазе, добра ведалі адзін аднаго, а не, ён просто в отпуск сышоў. А ўсім тым, хто хоча набыць вось такія вось абалдзенныя, ачмурэнныя цішоткі, я раю звярнуцца ў інтэрнэт-краму «Адметнасць». Спасылка ў апісанні. Я у тебя пытаўся пра дэбілаў сярод студэнтаў, а не сярод выкладчыкаў. Ну, так я ж тебе кажу, вось Андрей Остап і ёсць людзі, якія расследуюць палітычныя справы. А, ну понятно. Ну, то бок это... Не, ну, не, так, слушай, не, яны не дэбілы. Я табе скажу, што тых следчых, которых я сустракаў, яны даволі разумныя людзі, вельмі хітрыя, ну, у такім практычным плане. Задача следчага, што зрабіць? Расследаваць справу, так? А не зацягваць у яе людзей, так? Так, так. Ну, а Всё верно. ты, з кім быў я, яны рабілі наадварот. Яны... Ну так, я читал твою криминальную справу, тому Ну, я і, ведаю. і не то, і не одну, і, а вось И, тут, и да? не одну криминальную справу. Да. И тому я ведаю, что это, ну, и свою криминальную справу я читал. И тому я разумею, что это просто на косвенных домыслах, яны, ну, не может, так сказать, будоваться просто. Еще одна отличительная черта Министерства внутренних дел – это то, что здесь совмещаются практика и теория. Як следчы, напрыклад, от Сташевич, так? Ну, или этот Хачатран, якую ўвогуле яны могуць панесці адказнасць. Ці ёсць і ў іх дзеяннях склад злачынства. Прыйдзе пэўны час і што? І ён скажа, ну так слухайте, я ж даў прокуратуру. Я закон нідзе не парушыў. Это былі мае думкі. Я дал туды, яны гэта прынялі к вытворчасці. Ну, значыцца, з мяне пытанні здымаюцца, я так разумею, Не, насамрэч па КПК, ну, па сутнасці следчы мае самую великую адказнасць за вядзенне крымінальных справ, персанальную. Таму, канешне, гэта будзе, ну, правая ацэнка будучых так следчых органаў і следчага, і відавочна яго кіраўніцтва, тому што ён сам не накіроўвае крымінальную справу, то бок кіраўнікі пагаджаюцца, да, з гэтай ацэнкай правовой. А потым жа яшчэ ёсць інструмент, гэта пракуратура, да, яна ажыццяўляе нагляд. Суд. Да, і яна бачыць там, ці ёсць нейкія перашкоды, каб не накіроўваць гэту крымінальную справу. Ці яны, калі яны пагаджаюцца, то яны пагаджаюцца з правовой ацэнкай, якую ён даў, да? А потым ёсць яшчэ суд, які спачатку перад судовым паседжаннем чытае гэтую крымінальную справу і дае ацэнку, ці падсудна гэта крымінальная справа, ці абгрунтавана гэта ўсё, то бок па гэтым прынцыпам, да? І потым вядзе толькі гэта судовае паседжанне. І потым яшчэ ідзе же судовае следства. Так. Да. І потым яшчэ ідзе абскаржванне. Гэты механізмы спецыяльна прыдуманы, каб не было як в 30-х годах, што сабралася тройка, да, і гэта ўсё, ну, типа так. Слухай, ты кажаш, што каб не было як у 30-х годах. Але атрымліваецца, што па сутнасці, я так разумею, што з-за таго, што ну, кіраўнікоў назначаюць адны і ты ж людзі, да, і з цягам 30 год гэта проста, ну, праца ідзе не на дзяржаву, да, а на все-таки там персоніфікаваную асобу. Ну, а як ты зараз ставішся ввогуле да міліцыянтаў? Ну, насамрэч, я тебе казала, может быть, у меня есть такая некая злость и карикатурность, может быть, ставлення, асабліва, да, калі я выйшаў, да, я бачу такое, не ведаю, трошки здрадніцтва, напэўна, адчуваю з боку міліцыянтаў, што пасля, ну, міліцыянераў пасля 20-го года яны працягваюць службу, але я разумею, што гэта не дыпламатычна, гэта не добрая справа, тому што все розныя па сутнасці і трэба, мне здаецца, індывідуальна
індивідуальна, і плюс же у їх как бы своя ноша Ну так. фінансова, то бок там. Ну, у мене є конкретний недовір, і тому я розумію, я просто, ведаєш, коли я працював слідчим, я думав, чому у некоторих людей прям такий жорсткий недовір. Хоча, насамрэч, ти нормально розмовляєш, ти хочеш розібратися, і потім з тягом часу я бачу, що чоловік розкривався, да, передо мною. Це ж не тільки підозрюваний, є і потерпілі, є матеріали перевірки, да, щоб зрозуміти, чому, наприклад, здійснили суїцид, да, типу самогубство, чому люди. Тобто різні ж є матеріали, і чому люди ось так прям стіна. І думав, ну я ж в принципі нормально розмовляли. І потім з тягом часу мені часто казали, блін, а ви не такі, як ось міліціонери, які ось з нами тільки що працювали. Тому що спочатку ж йде матеріал перевірки, потім кримінальна справа. Спочатку опір, так? Да, так, буває. Ну, по некоторим, типу. Ну, опера ж так само ж опера мразі, то бок яны роблять усё, каб передати слідчому, типа галку, палку поставити. Ці Ну, глядячи, які, насамперед. Ну, Тобто я не можу вже персоніфікувати, тому що ну, їх так. зволять. Просто і скажу, ну, той-то добрий Той хороший, чоловік, да, і хороший, все, да. ну-ка, Насамперед, зрозуміло. я лепше сказав би, що Латишевич хороший. Латишевич ось такий І слідчий, Ясько. а Самасюк, Коля, ось такий чувак. Ясько, вельми допомагав мені по кримінальній справі, Ясько. Ні, Ясько гніда так І само. Я Латишевич так само я там ведаю. казав, що сказати мені. Ясько будеш сидіти у турмі, падла. І він, Ясько, кримінальщик, йому там буде. Пам'ятаю історію Ясько, як він мене хотів пофотографувати, я сказав, що не буду. І він так розгубився. І він прям не, ну, он, і він вот так стояв і тряс, в смысле не буду. І саме цікаве, ось, і він сказав конвоїрам, добок, іде так, нас відвели в эту, покой, да, там, где, насамрэч, я его открывал. Гэта, видишь, як в Америке, типа, есть такие экран черный, да, и там ты дознаешься людей, там 3 человека, типа, стоять, и ты, типа, познаешь когось из них. И вот я перший, хто проводив там слідчі дії, до речі. І ось відвели мене туди, і я таки не зрозумів, чому. Але я так розумію, що каб не показати іншим слідчим, да, каб мене колеги не познали і все, тому що це будинок особний від інших, ну, будинків ось гэтых, де знаходяться слідчі. І я ось сидів, і він каже, ну, типа, вставайте, вас буде фотографувати. Я кажу, я відмовляюся. Він такой, в смысле, отказываетесь? И вот и он такой был ступор, и он повернулся на конвоиров и сказал, применяйте физическую силу. И они поглядели один на одного и сказали, нет. Слухай, я тобі скажу. Типа, мы не будем. И он такой, и он еще больше разгубился. И видишь, что он сказал, дайте мне его справу, гэтую, типа, в СИЗА есть личное дело. Да? Я думаю, что ты там вымову мне напишешь? Ну, типа, что ты там напишешь? Характеристику мне дрянную, как на працу не взяли. Я не... Слухай, ти мені нагадав, я коли ходив до Андраніка, я ж хотів його фото, як у мене було, а його ніде в інтернеті не було. А ти його фоткав, мені здається, в крамі, не? Ні, слухай. Я, короче, фоткав його в слідчому комітеті. Я, короче, пронес з собою а ти вогалі агент? у навпростовому ефірі телефон. Той телефон свій поклав, мусору отдал, который на гэтым. І ми такі виходимо, я так достаю його, бам-бам, он такой, я просто бачу, як його писа міняється у Андраніка, ну, там вообще. Карасей, тот хлопець мені каже, слухай, не надо там, типа, не викладывай, типа, мені там сержант гэтый, который на вахті стоїть. Я кажу, аміга, я тобі ратую, ти молодий, починай жити спочатку, не пачкайся гэтым говном з усіми тут, найди себе нормальовую працю. Ну, ти більше тільки почав. А? Тим більше тільки почав. Да. Слухай, а з Андраніком я ще не веду, тебе цікаво чи ні? Давай. У мене ж у бані, там, я ходив у лазню, і мене у лазні завжди питаються, Серега, там, що там какую-то криміналку супроть себе? А, і він... І він тут такой, а він ходив у лазню. А я кажу, а ось, сидіть, Андранік. Ну, розкажи ось Галині Миколаївні, що ти там мені шьєш? А там же у нас була как бы ремонт, да. і шмат людей сидело. Это было там, и он такой, потом он зашел у парилку, и в парилке я его там допек, а у парилки, ну, там же меня ведают люди, а он был с каким-то таким толстым, так само, мусором. І люди почали там на його наїжджати. З іншого боку, коли би ведаєш, і він розумів, що його позиція правильна, він би просто себе потлумачив би і сказав би, ну слухай, я ось так-то і так-то. А коли він задумався, то значить, ну, ті вогулі, ну, тому що, коли б не пред'явили, так сказати, би сказали, ось там була кримінальна справа. Я на кожну кримінальну справу можу відказати, чому так. Ні, причому, що я... Ну, коли ти так лічив, ну, то чому так, ні? Ну, да, ну, сказав би. Ну, тим більше, ну, гэта ж твоя оценка, ти полічив гэта правильним,
І навіть коли б стали люди і сказали бы ты неправильно, ну, ты можешь сказать, я лишил так. Ну, Саня, мы же с тобой уже Да. как зэки, мы все можем обосновать. Ну, так. А коли не можем, тогда мы Потому просто что мне не некоторые- открываем рот. По твоему меркованию, кольки у белорусских турмах сядись людей без вины альбо с завышенной виной? Ну, понимаешь, да? То Так. есть, короче, кольки у Беларуси сидит людей с недоказанной виной. Или с перебольшенной. Ну, недоказанное я не могу сказать, потому что не криминальное. Саня, просто своє міркування. Зараз скажу Своє- міркування своє своє. міркування. Я ж не могу сказать по, ну, типа, вина у их, не вина, потому что все невиновные, по сутності. Ну, это Нам понятно. так сказали, і Ну, ми так казали. слухай, і нам... ми ж- Але, ні, я зараз скажу. На конт, ось політичних, це одразу, типа, откидывать. Я не про і політичних. 328. Я Ось вам- у меня питання на конт 328. Я лишу, что я і не розслідував ніколи наркотичні артикули, насамрэч. Мне заўсёды падавалася, што гэта просто перабольшванне, капец якое, да? Садзіць за марихуану чалавека, асабліва, напрыклад, калі ён замежнік там, да, там таксама былі на 2 гады са старта. Ну, каму гэта марихуана штосьці зрабіла, да? І ты думаеш, ну, ці мэтазгодна гэта? Тым больш, калі чалавек там прадае муку, да, ну, то бок ён прыйшоў, вось гэта артыкул 14, да, праз якой, які ў Расійскай Федэрацыі, дарэчы, не існуе нідзе. Гэта, типа, пакушэнне, да, на злачынства. Праз 14, то бок чалавек хацеў, типа, прадаць, ну, типа, наркотыкі. Пры гэтым падстрекательства, да, крымінальным кодэксам забаронена. Але я бачу па крымінальным справам, што ёсць, напрыклад, міліцыянеры ствараюць Сітуэйшн. да, і гэта падстрекательство к злачынству. То бок чалавек, там же шмат сидзела 18-гадовых, да, 19-гадовых, такія маладыя людзі, якія, ну, ему прыходзіць в тэлеграме навіна, да, ёсць уладкаванне по працы. Ему кажуць прадаваць наркотыкі по пашпарту. Ну, калі гэты дарослы чалавек, ён адразу думае, што гэта поўная фігня. По І калі пашпарту. людзі, так, ну, Ну, ты не, кідаеш гэта, свой гэта. пашпарт і уладковуешся як типа афіцыйна. І прадаеш наркотыкі. Гандляваць А наркотой. потым ім даюць 10-12 год. І вось ты думаеш, гэтаму чалавеку 18 год. Ён ужо, калі так уладкаваўся, да, то ён ужо бачна, што ён яшчэ не дарослы чалавек, да, вось такі не Дебил. ну, я б не сказал. Ну, я б так в катэгорыях Не такіх не саспелы. размаўляў. Не саспелы, да, чалавек. І мы яго яшчэ кідаем на 10 год. І што? І кім ён выйдзе? Да, і ён выходзіць там по 30 год, кім ён выйдзе. Ким? Да. Пасля, у него ж башка будет трасціся, як у меня пасля 2,5 траслася Ну, голова, а я Ну, уяўляю там кажуць, пасля 10. Бачыш, заўсёды кажуць, типа, пасля 3 прям там уже ідзе Офигенно. офігенна. Ну, Што людзі дзякуй ўжо... Богу, што я ну не, так, да. што вось пасля 3-2,5 уже людзі... Ты прям... ухиляешься ад адказу. Колькі, Як заўсёды. Як заўсёды. Колькі, по твайму меркаванню, адсотак, які людзей з недаказанай перабольшанай віной сядзіць? Ну, глядзячы, што у нас палітычныя 3-2-8 вельмі шмат. Палітычныя выкидывая. Я Так не про 3-2-8 у палітычныя. нас полова 3-2-8 там сидела. Да, но. Ну, твое ураджанне просто. Я разумею, что, может быть, ты там... Потому что я шмат у кого просил паперы. Шмат у кого я читал. Ко мне там зверталіся А я люди. не читал, потому что люди Я- будут думать, что я... Я это, разумею. Но все ж таки ты все равно бачишь, что ты ж не, ну, не дурный человек. Ты ж, то есть, чуешь размовы там в камеры. Там понятно, что все не виноваты, но понятно это. Ну и все ж таки. Колькі адсоткаў на твой... Откуль я ведаю, колькі адсоткаў? Ну, Ну, ты, колькі 3-2-8, столькі адсоткаў. слухай, то бок 3,28 уся. А вось той турок, который... Я лишу просто перебольшивание. который 100 килограмм вез Ну, героина. Посябравали. Посябравали. О, нормально. вырашили турек. Следчы з Турецкую мову. турком. Самое цікаве, З турком. ён першы... 100 килограмм ён- героина привез. ён Он перш- с ним посябравал. Ну, нормально. Ён першы чалавек, які на каранціне ко мне падышоў і пасябраваўся. У яго быў суд на мой дзень народзіны, таму вось так мы пасябравалі. І турэцкую мову вывучылі. Что б ты пожадал бы тым следчым, коллегам своим былым, которые зараз в теме, которые в банде Лукаша, которые творят геноцид народа, которые разбурают семьи, знішают людей. Ну, опосредованно, конечно. Ну насамрэч падумаў бы аб будучыні. Та па сутнасці мы жывем, каб
штосьці адкласці, штосьці пакінуць пасля сабе, да? І па сутнасці, ведаеш, вось калі мы прыходзім да магілы, да, чалавека, мы толькі бачым там дзень народзінаў, дзень дату смерці, і хтосьці бабулька ці цёця расказвае, ну ён там працаваў там токарем, ці ён працаваў гэта, а тут атрымліваецца, што ну, к вашай магілы падыдуць і скажуць, а ён займаўся палітычнымі справамі. І інтэрнэт, як ты кажаш, YouTube все запомніць, да? І насамрэч, то бок сеціва, да, толькі і запомніцца, што ты не быў там добрым сем'янінам ці добрым сябрам, да, ці таварышам. Там будзе вось проста напісана, што следчы і расследаваў крымінальнай справы. Тым больш трэба задумацца, за што гэта ты робіш, за якія сродкі. То бок вось тут, ну, в Европе минималка гэта колькі у нас будзе 3010 рублёў минималка, да? Я тебе скажу, А минималка 4200, это Ось, 900 ось. евро. Так, а следчыя сколькі зараз? 1802 атрымлівае. І то бок вы, ну, за 2000 падпісваеце сабе прысуд не палітычны. Гэта все насамрэч такое, а прысуд вашых нашчадкаў, да, як яны будуць потым ставіцца да вас, ці яны ўвогуле будуць згадаваць вас. Таму што гэта ўсё зменіцца. Мы бачым па тут краінам, вось і Польшы, і Германіі, калі гэта ГДР, штазі, все сышло, хто кажа аб тым, што ў мяне хтосьці служыў у штазе? Ці быў пры ўладзе пры камуністычным рэжыме? Ніхто ж не кажа, все гэта забываюць. Проста кажуць там, о, а ў мяне дзед быў в салідарнасці, да? І гэта быў гонар. Тое ж самае і пра нас будуць сказаць, а вось у адваротным кірунку трэба задумацца. І мне здаецца, ніколі не позна гэта спыніць. Люди, с которыми я сидел, яны прям казали, что готовы міліцыянтаў забіваць. Ну так, я таксама гэта чуў. І як ты думаеш, такое ўвогуле магчыма? Калі прыйдзе, ну, пэўны момант, калі людзі зразумеюць, все, Лукашенко абвергся і трэба пайсці там следчаму ці там суддзе, сказаць пару ласкавых, таму што, напрыклад, суд над суддзёй, ну, ёсць такія людзі, ведаеш, так? І проста не устраивае, просто трэба фізічная помста. Ну так, таксама я некаторым, можа бы, задумаўся, да, бяспека, таму што, па сутнасці, яна же, калі ты, напрыклад, я маю на ўвазе небяспека не той, што ты такую правую ацэнку даеш, таму што некаторыя же перабольшваюць, да, яны там давяць, пагражаюць, мы тебе сям'ю забярэм, і забіраюць у дзяцей, да, вось ёсць такія выпадкі, калі у палітычных забіраюць дзяцей, і некаторыя людзі могуць застацца. Быў же такі, мне Діма, адзін з нашых палізняволеных, расказваў, што на каранціне, калі ён сидзеў, быў такі хлопец, які прям так, пашана была дзяржаўная, і все было добра, і вось яго жонка трапіла на пратэсты, хаця удзельнікам не была, яе затрымалі, яна згубіла дзіця у гэты момант, і развалілась, атрымліваецца, што яна згубіла дзіця, і гэты мужчына напісаў каментар. Да? Ну, вось, на гэтай как злосці. згубіла дзіця, згубіла... Вось, згубіла дзіця, і ён напісаў каментар, по-моему, типа Зельцеру, яму вельмі далі шмат, 6-7, і атрымліваецца... За Зельцера? Я не памятаю, за каментар, карацей, за каментар будзем казаць. І яму далі, вось, я толькі не ведаю яго імя, яму далі вось гэты тэрмін, і ў яго і жонка сышла. І вось я думаю, вось у чалавека да гэтых падзей, да, Все было добра. Все было добра. І ён чакаў дзіця, і што яму, ну, типа, што яму прапанаваць будучыні, типа, просто суд, і гэта праблема. Я, канешне, не лічу, што гвалт на гвалт штосьці зробіць добра. Не, гэта вельмі дрэнная рэч. Але я разумею, што ёсць, ну, будуць людзі, якім все-таки трэба будзе, мне здаецца, дзесьці псіхалагічная дапамога, каб яны... Я спадзяюся, што к таму моманту, калі яны выйдуць, ужо не будзе так прям гэта абострана. Ці ўвогуле все зменіцца да лепшага, і мы все-таки... А як зменіцца? Саня, ну як зменіцца? Бачыш, все параз'ехаліся. А як змянілася гэта ў Польшы і ў Літве? Ну, в Літве. Ты ведаеш першыя прэзідэнты, хто там быў? Квасінскі, да? Нет, Лех Валенса был першы, потым Квасневскі в Польше. Квасневскі. Ён быў пры ўладзе камуністаў. І першы прэзідэнт Літвы таксама. Бразаўкас, Не, ну да? я думаю, што Бразаўскас. Бразаўскас, у нас прабачце, нет. да. То бок, ты пабач, што паўсюль яны, то бок, нейкая частка сённяшняй улады пераходзіла на бок Ну, я просто, я с нашей улады там, ты думаешь, я думаю, што калі б мы размаўлялі з Лехам Валенцам у 83-м годзе, ён таксама думаў, што ніхто. А Лех Валенца прыйшоў на пахаванне Ярузельскага.
Слухай, а ось, які херачили його протести. коли б у тебе була можливість, і ти просто убачився, ти заходиш в комнату, сидить перед тобою Миколай Лукашенко, Коля. Ну, Що б ти йому сказав? ну поздоровався би і з цим порозмовляв би Ну, по душам. по душам? Просто, а що? Ні, ну так він же, насамрэч, менавіта ён же нічого не здесь. Я ж казав про індивідуальну адказність. Не, слухай, не. То бок, і ведаеш, вось мы ж так само кажам про гэта, да? Чаму наші сім'ї, ну, там, притісняють, хоча, по сутнасці, ну, павінны разговор мець з нами, да, так сказать. Так чаму мы павінны таксама адваротны Слухай, бок ні ў гэта коім браць? разе, не, гэта, так я просто гэта прагаворваю для таго, што гэтага рабіць нельга. Ну, так. Але я хочу просто падкрэсліць, якая цяжкая ноша на душе у гэтага хлопца, Ну, так. які нічога не зрабіў. Таму што ён не дурны хлопец, ён ведае, хто такі яго бацька, ён ведае, хто такі яго брат Віця. Я не знаю там про гэтага Дзіма больш, ну, такі, ну... Ну, наколькі ведае, не ведаю. Можа, в 20-м годзе ён трошкі, ось як і Лукашенко его опісала, што ён самы такі змагар у яго в сям'і. І я думаю, што, магчыма, ён тады так задумаўся, а зараз, мне здаецца, ён в інфармацыйным вакууме. Калі дзеці будуць пра сваіх бацькоў даведвацца, якімі яны былі мразямі, ці паўплывае гэта на іх адносіны? Паўплывае, конечно. То бок папка прыходзіць на сыночак Ты кніжку. вспомни, як колькі людзей перайменавались сваякоў Адольфа Гітлера. Яны ж все змянілі свае прозвішча. Каб не было... Хаця, па сутнасці, яны засталіся в ФРГ, дзе пасля 5 год некаторыя прям нацысцкія злачынцы выйшлі. Да? То бок не было такого прям гэтага, але все роўна яны не хацелі атайсамляцца са сваімі сваякамі. Хаця, па сутнасці, сваяк же вядомы. Я просто думаю, што мы думаем, што мы такія адмысловыя, а насамрэч гэта все паўтараецца, і мы просто паўтарым момант, які быў і ў Германіі, і Польшы, і ў Літве. А як табе ввогуле в эміграцыі? Я так как бы стары, я скоро помру, мне вельмі цяжка. Ну, мне цяжка было з'язджаць. То бок, калі, вось ты толькі падумай, да, ко мне прыйшлі міліцыянеры, так сказаць, да, я ж не жыў дома, і я не з'ехаў. Хаця у меня уже віза была, і ўжо мне казалі, і 3 разы мы нават хацелі, ну, мне казалі, уже з'едзь, і нават я в дзень, калі мяне затрымалі, да, я просто пасадзіў свайго сябра на машыну, ну, на аўтобус, і ён паехаў да Варшавы, а я застаўся, і мяне затрымалі. І дагэтуль я лічу, што гэта добра было. Но ты не шкадуеш, што ты пасядзеў? Не, ввогуле не. Ну, пазнаёміліся з сабой. Скажем шчыра. Вельмі шмат годных людзей, і яны вельмі класна... Вось мы толькі недавно з аднім таксама палізнявольным сустракаліся тут і падумалі, што па сутнасці ты давяраеш чалавеку, таму што ён быў пры такіх умовах, да, і працяглы час з табой, што ты разумееш, што ад яго чакаць, што не чакаць. Ну... І гэта вельмі добрая праверка чалавека там. Ну, ты ж ведаеш, ну, там же ёсць і розныя палізняволеныя ў тым ліку. Ну... якія не вельмі добра сабе паставілі. Паводзілі. Ну, это не толькі тэма, ведаеш, не толькі тэма, што цябе пасудзілі і ты годным застаўся, калі ты палізняволены, а яшчэ як ты прайшоў турму гэта? Ну, а при чым тут палізняволены? Это ж как бы просто это люди. Люди, ну, паўсюль розныя. Ну, так. Это ж не значит, что калі ты палізняволены, то ты павінен быць нейкім такім... Ну так, так. Ну, па сутнасці, гэта просто юрыдычная назва чалавека, да. Потому што яго судзілі па палітычным... А что тебе было самое тяжкое за кратами? За кратами цяжкае? А я не ведаю. Мне здаецца, што я вельмі романтычна паставіўся да гэтага моманту. Ну, так як і я. Ну, типа, ну, ведаеш, вось ты сидзіш вакол людзей, які сядзяць там, блин, навошта я прадаў наркотыкі, навошта я там ударыў чалавека, навошта я скраў гэтую тэму і так скраў, што знайшлі мяне, да? То бок ёсць некаторыя моманты, які людзі кажуць, блин, ну неяк трэба было схаваць лепей, да? А ты сидзіш, у тебя нема, так сказать, тебе сумленность не грызе ввогуле. Не, ну ты себе, потому конечно... что ты вельмі добра поставился. И наоборот прикольно, потому что, ну, нашатки будут памятать, думать, о, прикольно. А ты можешь мы интервью еще выложим там и все. Ну, тогда зусім себя по-іншаму адчуваеш, калі ты нічога не здзейсніў, калі ты адчуваеш, што ты супраць рэжыму, і што тебе і плюс рэжым. Там вельмі шмат жа годных людзей, да? То бок ты сутыкаешься, я памятаю, я ось зняўся ў атрад, і бачу, ты ў першым шэрагу стаіш, а я ў другім. Ну, прикольно же. Як так пашэнціла, што... пашасціла, што...
Ось так ось. Ну, я ж- Берестейцы засталіся. Ні, ну нам є ще Самый говнявый отряд, да, нас накіровали. Самый тяжкий, металлолом і все. Я Е. коли мене накіровали, я думав, це самый буде лепший отряд, тому що коли Так яно і туди сталося. ніхто не хоче йти, значить там буде менше стукачів, і це вельми добре. Значить там Ну. буде всі, циган Вася, всі будуть такі, Ну. типа, Це Вася класний, скажи. Вообще так. огонь. Он, правда, меня запитував адрес, но я ему не дал. Я подумал, ну, Ні, я розумієш, все равно 10 буду одна не справа дома. у турме Ну, с так. ним сябровать и веселиться, а другая справа, когда он до тебе придет, вот я По когда идее, тебе, да. слушай, дай-ка интервью, или, слушай, дай мне 2 стул, я тебе завтра Да. отдам. А еще пам'ятаєш стачку на этой промисловій зоні. Ну, Але ну, про ну. її ми казати не будемо. Не, про Сташку не. Але це цікава була тема. Вот, хотів тебе задати питання. Як ти лічиш, хто у Білорусі баншить, хто завідує продажем наркотиків? Чому питаюся? Тому що гандлявати наркотиками у Білорусі, де кожен під прицелом, це вельми тяжка справа. Ось я про що кажу. І коли я питався, наприклад, про Калядіча з Пінського РОВД, який зараз начальник Московського, при ньому створили наркотаксі. В городе Пинске действовало наркотакси. Специальные автомобили перевозили наркотики и реализовывали их в то место, куда указывали наркозависимые. І коли я питався у інших людей, у слідчих, вони кажуть, не може так бути, що Ну. наркотаксі, як гандлювали наркотой. Ну, і вони казали, це стопудово мусора цим займаються. Тому що бачиш, що люди йдуть з татуїровкою там хуй в війні, да, і їх арештовують, да, тобто знаходяться люди, які розказують, і і таксі, яке продає, гандлює наркотиками, то звичайно вона зверне на собі увагу когось. Ведаєш, я насамрэч зацікавився гэтым менавіта ў турме. Я зразумеў, што гэта вельмі класны бізнес, тому што ось по 328 вельмі шмат людзей, якія асуджаны по 328, мне казалі, як праходзілі обшукі. Да? Ну, їх били, вони казали. Не, я не про А, гэта. не про гэта. То, что их били, да. Вот Взламывали самое цікавое, микро- что 190, может, 9% это жестко били. Жорстко Да. били, поки Ви він не приймали? відчиняє телефон, потім зовуть этих понятих. Просто вельми б'ють, прям вельми б'ють. Але не гэта. Я звернув увагу на те, що вельми шмат людей сказало, що при обшуках, навіть і політичні, у їх гроші зникали. Забирають І ведаєш, і саме цікаве, що по сутності це ж гроші ніяк не улічені. Да, Вони да, злочинні. Ось. І так само, коли читав кримінальні справи, є, ну, тобто один хлопець каже, у мене було стільки кілограм наркотиків, а по кримінальній справі йде менше. Ну, тобак, ти згодний. Тобто версія це максима. Так, цілком правдоподобна. Максима. Какое твое любимое блюдо у турме было? Ой, не у турме, пробачь, на зоне. На зоне? Ну, на зоне я не скажу. Давай но, три. давай- Топчик 3. Всеза. Салат, зэковский салат. Мы, отрымливается, брали, резали вот эту бутельку на 3 литры и туда кидали ролтон. Гэта. Давай, Ты поешь же такой? по такой езжу. То, что вы там робили за свои гроши, это Пельмени одно. з ЛТП. Пойдем. Пельмени з ЛТП, это жанчины робили, так? Нам лепили. Я ще что? Драники з сапсаваною. Такие драники Сапсаваны. черные, я не ведаю, что я Короче, як з все граді. радовались, ну, в колонии нам давали драники. Котлеты. Ну, давай про драники. Люди все радовались, а на самом деле эти драники просто посмаженные с сапсаваной бульбы. И из-за того, как бы, ну, не было видовочно, что бульба такая уже сапсаваная, их просто смажили, и это не выглядало. Потому что інший гатунок, это страва, это вареная, да, бульба, и отрымливается там все бачно, коли она будет прям темная. А як думаєш, чому И все радовались драникам. Як думаєш, чому колбасу резали? А потом, коли срали в туалете, уже не так радовались. Чому колбасу весь час резали на кусочки, на ковалашки? А пам'ятаєш, яка вона була? Мені здається, вона з пластмаси, ні? Ну, І вона прям така була зелено-фіолетова. А мені здається, що ти рили і тому на кусочками. А чому ви м'ясо на волокна весь час? Ніколи не клали м'ясо цілий кусок, Ну, а да. на волокна розпотрошать, перемішувати, тому що крали. А скажи, ось, як ти думаєш, А по металу ще питання. по металлу мы по Да. группам, по металлике. А помнишь, как мы металлике. металлику включили с ACDC и пришел этой уже, который помер, Старовойтов, как дал там
пистонов нам вставлял, мы нам поставили ACDC. Нам включили В колонию. Ленце, ну, было чётенько. Пришел, морда червона. Хотя на всю колонию включили ACDC. І потім нам отрубили все. Touch too much, I want you money. Да. Ну, так что? Е, Я что? Ну все, що там Е, ще було? е, Кашу я трошки ненавижу. Я кашу не мог їсти. Пораниться. Тому що Пораниться, потому что ее без прекурсоров нельзя было Ну есть. так, Это просто некая... Я впершиню Это бачив... талерка говна, которая, ну, я просто... впершиню бачив страву, яка без просто смаку. без смаку, и которая похожа на некие сопли, кисель там, ну... Ну так. Скажи, а вы, ну, ты можешь... Але прикольно, як зеки, некоторые ели по 2 порции. Слухай, это бедные зэки, которые не грелись, которым, ну, не было допомоги. Некоторые грелись и все равно Да? ели. Вот придурки, ну. Я не мог, у меня там, я завсёды кидал прекурсоров, там, сушеных фруктиков, там, А я ось хлеб ел, и отрымливается, что спалил трохи стравник. Конечно, там такий хлеб, там потом ходишь, только бабух, бабух. А я пам'ятаю, Бабух! ну, справді, гэта в туалет, коли я тільки прийшов перший раз в туалет, это пам'ятаєш, які салюти там були? Да, ты шо? І саме цікаве, що я не звертаю увагу на це. Это все про хлеб, это про хлеб все. Ну, Ну, мне і про невихованість. Мне Кабанов розповідав, що як був хлопець, то його зеки лишили хліба. Бо він, коли їв хліб, потім як зенітна батарея лупив, як ПВОшник. Можна ли порівняти наші зони з концлагером? Магчыма. Я думаю, что так. Першы, ведаеш, ну, канцэнтрацыйны лагерь, ён як складаўся, да? Спачатку павесілі біркі жоўтыя на габрэяў, да? Спачатку просто ім сказалі, павесьте, пазначце, што вы габрэі. І па сутнасці яны ж так зараз складаюцца. Пазнач, што ты жоўты, калі ты в эміграцыю з'ехаў, да? Пазнач, дзе ты жывеш, міліцыі, да? Пазнач, дзе ты жывеш. А насамрэч чаму? Ну. Тым больш самае цікавае гэтым указам аб верасні. Яны же адмовіліся ад беларусаў за межы, па сутнасці, да? Што ты, ну, людзі нават не палітычныя, ну жывеш ты ў Канадзе, ты ж не паедзеш мяняць пашпарт, ну, в Беларусь, правда? То бок, па сутнасці, табе трэба адмаўляцца ад пашпарта беларускага. І все, і захаваць нейкі пашпарт іншы. А калі было бы в амбасадзе, то ты мог памяняць. І вось ты думаеш, якая логіка вось гэтага тое, што дзе хто знаходзіцца. Можа быць, усталяваць, дзе чалавек знаходзіцца, і спадарам-міліцыянерам было бы лёгка аб'явіць чалавека вышук, таму што ёсць канкрэтнае месца знаходжання. І калі, напрыклад, пасля вышуку яны накіроўваюць гэтую правовую даручэнне, да, напрыклад, Польша не адказвае, і яны пачынаюць спецвытворчасць. І судзяць без сабе. Ось і все. Напрыклад, да, мне задалі пытанне бы, калі б я яшчэ следчым працаваў, сказалі, падонак ці Петрухін? І калі б я толькі чуў бы следчых, які казалі, да, ён квірулянт, ведаеш, што такі? Не. Прафесійны скарнік. Скочнік? Да, чалавек, які пастаянна... Піша скаргі. Скаргі, да, вось, гэта квірулянт, да. І вось я б таксама бы сказаў бы, а я і не казаў. То бок, ну, я памятаю, некаторыя следчы казалі, 2, по-моему, мне казалі пра гэта. Ясько? Не. Этот, как его, Хилькевич? Не. Не. Я их памятаю. Хилькович. Не, ну слухай, ну ты ось в огуле зауважив, що я сколько усіх їх здимав, шмат кого, і вони мені нічого не могли в огуле, ну, пред'явити, тому що у мене все було заснято, і там не було ніяких образ. Так, это просто працавало, да. І я памятаю, што мы з тобой размаўлялі, калі табе затрымлівалі, памятаеш, што ты сидел дома, і яны не могли зайсці ў дом. І гэта зараз смешна згучыць. Ну, пришли бы там... Ты сидел там на даху, да? Я там комп сховал. І яны тебе выкуривали, да? Типа не ведали, як дома. Зараз бы яны просто нават без обшука знесли бы двери. Знесли бы двери, разбили бы петилу, заломали бы руки, замкнели бы кайданки. И здымали бы вида. Ну, слухай, ну зараз, конечно, я в огуле. Это просто читаешь Оруэлла и думаешь, бля, в 21 стагодзе каб такое могло, ну, чыніцца. Ну, і ты запытываў пра канцэнтрацыйны лагерь, да, што мы скончылі, да? Яно ж пачынаецца вось так, палёгку, да? Спачатку тебе адзначаюцца, гэта просто я адышоў ад тэмы, да? Ну, а потым жа яна прыходзіць туды. Ну, она просто накручивается, да. Накручивается, и все. І, ведаеш, мне здаецца, што яна накручваецца, яна фарміруе ў грамадства, што гэта ок. То бок, калі бы, ну, я вось зараз бываю гляжу, як расіяне про вайну кажуць. Я інагент,
я что, не могу просто так без рекламы, вот там, поперечный, да, вот записал видео, и он здзіўляецца. А калі его признали бы экстремистом и просто посадили бы, не только что ён рекламу бы, то бок и яны ідуць вось так, и ты бачыш вось гэту реакцию нашу, якая была в 21 годзе, напрыклад, по расіянам, да, потому что у іх трошки запоздала гэта ідея, потому что я думаю, что вельмі шмат людзей, і яны не хочуць так, але яны просто ідуць так паслядоўна, каб людзі звыкалі. Ой, ну там зняли відео, давай про гэта не будем казаць, про тое, что там затрымліваюць, давай, сидять люди, палітычна б'юць, давай про гэта не размаўляць. Ты же вось выйшаў, колькі з тобой людзей хотели размаўляць про гэта? Ну вось. А калі бы в 20-м годзе ты б казаў про гэта, яны б казалі, ні. Уявіть собі, що по телебаченню будзе эта грышка полоумная, все эти такую дичь, такие слова промовлять, но это просто, гамон. По дзяржаўнаму тэлебачанню, и это просто... Але тэма калоніі, дзякую Азарёнку, насамрэч. Мы просто глядзелі, як, што адбываецца в апозіцыі, што адбываецца ввогуле ў свеце, потому что по навінам, там показывали же расійскія у нас, да, типа тэлебачанне, только бачна, што Расія перамагае, і тое, што уражае збіраецца. Да? А вось менавіта па Азарёнку, я памятаеш гэтую песню «Маці Украіна»? Батя Бандера, мать Бацька наш Бандера, Украина, мать. І менавіта гэта я пачуў у Азарёнка. Памятаеш? Ну и стараемся, чтобы наши курсанты не просто изучали теорию, но и были практиками. Поэтому на сегодняшний день креатив Академии, особенно наших курсантов, вы, наверное, видели, уже современная молодежь, конечно, они без интернета жить не могут, ТикТок и так далее. Наши курсанты стараются быть креативными. Ну и на этой ноте мы с вами прощаемся, как будет по-белорусски? Развітваемся, до побачення, до відзення честь на раді. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.